Здароўкі народ, на сувязі зноў Белгеймінг. У жніўні 5 спаўнілася 11 год. З аднаго боку, гэта ледзь не самы жудасны і ўплывовы хорар у гісторыі. З іншага, гэта кароткая бясплатная гульня, якая зараз фармальна нават не існуе. І ўсё б так і засталося літаральна інтэрактыўным тизерам закрытага праекта, калі б у мінулым месяцы мы не атрымалі новы трэйлер духоўнага спачынніка гэтай гульні пад назвай OD. Гульню распрацоўваюць пад творчым кіраўніцтвам таго ж геймдызайнера Хідея Кадзімы. І хоць некаторыя чаканні сфарміраваць ужо можна, хаця лепш не трэба, гэта ўсё яшчэ гульня ў распрацоўцы, але вось пра яе папярэдніка паразмаўляць вельмі цікава. Што ж ператварыла гулябельны тизер у сапраўдную з'яву? Давайце разбірацца. Сёння мы не будзем падрабязна разбіраць інтрыгі 10гадовай даўніны аб праблемах выдаўца і распрацоўшчыкаў. Тым больш, пра гэта я згадваў у сваім доўгім відэа пра Metal Gear. 5 з'явілася на свет раптоўна, нібы скрымер. Яе анансавалі наўпрост падчас канферэнцыі PlayStation на Gamescom 2014 і адразу ж цалкам бясплатна дадалі ў PSN. Дакладней не яе, а ейны гулябельны тизер. Уласна менавіта так і расшыфроўваецца 5 Playable Teaser. Анонс ішоў адразу за выступам самога Кадзімы, але фармальна ніякай сувязі з праектам быццам бы ён не меў. Аўдыторыя, вядома, не пярэчыла супраць новай забавы. Усё ж бясплатныя хорары на PlayStation — гэта вялікая рэдкасць, ды і трэйлер выглядаў нядрэнна, але асаблівага захаплення ніхто не адчуў. Такі вось лёс індзі-хорараў. Затое, калі першы стрымер тады прайшоў 5 да канца, выбухнула сапраўдная інфабомба. Дарэчы, з гэтым звязаны цікавы факт. Сам Хідея разлічваў, што рашэнне ўсіх загадак і поўнае праходжанне 5 зойме ў гульцоў хаця б тыдзень жаху. Стрымеры справіліся з задачай значна хутчэй. Свет убачыў сакрэтны анонс Silent Hills усяго праз некалькі гадзін, але ў выніку, як мы ведаем, ніякай Silent Hills не было. Але штосьці ў нас усё ж такі засталося. Усё пачынаецца з таго, што галоўны герой прачынаецца ў цёмным склепе. Ён выходзіць у вузкі калідор, падобны да літары Г. На гадзінніку без адной хвіліны поўнач. Па радыё распавядаюць пра бацькоў, якія забілі свае сем'і. Якое дачыненне да гэтага маем мы, зусім не зразумела. Прайшоўшы калідор да канца, мы разумеем, што патрапілі ў часавую пятлю. Усё, што тут можна зрабіць, гэта штораз праходзіць адзін і той жа шлях. Уважліва глядзець па баках і вырашаць дзіўныя лагічныя галаваломкі. Ну і паміраць ад заслівага прывіда па імі Ліза. У фінале герой усё ж такі выходзіць на імглістую вуліцу. Тут мы нарэшце можам зірнуць на яго збоку. Аказваецца, што гэта герой Нормана Рыдуса. Следам анонс Silent Hills. І на гэтым усё. Хто такі галоўны герой, як яго клічуць, за што ён пакутуе і як звязаны са злашчаснай сям'ёй, мы так, відаць, ніколі не даведаемся. Нам застаецца толькі гадаць і будаваць тэорыі. Усё ў лепшых традыцыях Silent Hill, дзе наше ўяўленне заўсёды брала на сабе большую частку працы. Але што ж у гэтым асаблівага? Справа ў тым, што гэтая гульня аказала вялікі ўплыў на жанр хорараў і наогул гульнявую індустрыю. Па сутнасці, 5 гэта не больш за арыгінальны маркетынгавы трюк, але ў гэтым і крыецца яе феномен. Інтэрактыўная рэклама пакінула ў геймдэве больш глыбокі след, чым многія топавыя праекты. І давайце падумаем, што зрабіла гульню, якую можна прайсці літаральна за паўгадзіны, такой папулярнай. Справа відавочна не ў графіцы, якой бы фотарэалістычнай яна не была. Там няма ніякіх лішніх крутых механік, але гэта не перашкодзіла 5 увайсці ў гісторыю, і на гэта ёсць адразу некалькі прычын. Найперш, сама серыя Silent Hill. Гэта сёння ў нас ёсць нядрэнная эфка і паспяховы рэмейк 2, але тады аб ёй вельмі доўга не было ніякіх вестак. А апошнія гульні ў франшызе былі Downpour і Book of Memories, якія былі відавочна не тым, чаго чакалі фанаты. Таму, калі ў фінале тизера пад гітарны саундтрэк Акіры Ямаокі з'явіўся надпіс Silent Hill, утрымацца ад захаплення было проста немагчыма. Усім вельмі хацелася паглядзець на тизер на ўласныя вочы, пашукаць сакрэты і хоць нейкія намёкі на будучыню франшызы. А улічваючы, што гульню аддавалі зусім бясплатна, праблем з гэтым не было ніякіх. Зрэшты, ёсць падазрэнне, што нават прадаючы яе за грошы, фанаты ўсё родна куплялі, гулялі і прасілі б яшчэ. Але выдавецтва Konami зрабілі нешта большае. Нечакана 5 прыбралі з PSN. І якраз тады Konami канчаткова рассталіся
рассталіся з Кадзімай, ён сышоў у вольнае плаванне, а сама гульня сталася недаступнай. А гэта значыць аўтаматычна яшчэ больш жаданай. Вядома, растлумачыць яе папулярнасць чыста вонкавымі фактарамі было б вельмі зручна. Аднак уся справа не толькі ў іх. Справа яшчэ ў тым, што Кадзіму не проста так завуць геніем. Нават сціплы на першы погляд інды-атракцыён ён здолеў ператварыць у сапраўдную з'яву. Для гэтага яму хапіла аднаго калідора, склепа і сумешчанага санвузла. PT гэта надзвычай суцэльная і таму такая страшная гульня. У ёй мала элементаў, але ўсе яны працуюць як належыць. Пачнем з таго, што PT падлашваецца адразу ледзьве не ўсімі мажлівымі фобіямі. Загінай пальцы. Ніктафобія. Яна ж боязь цемры. Ну, з ёй усё зразумела. Інсектафобія. Таракану увогуле мала хто любіць, а тут іх столькі, што хоць санэпідэмстанцыю выклікай. Клаўстрафобія. Здавалася б, зусім невялікая карта ў PT павінна быць бяспечнай, але вы толькі паглядзіце на гэтыя прыглушаныя колеры і цьмянае святло. Адсюль хочацца хутчэй збегчы. Часавая пятля, якая замінае гэта зрабіць, узмацняе пакуты не толькі героя, але і самога гульца. Гэта не проста калідор. Гэта сапраўдны лабірынт, і выйсці з яго няма. Аграфобія. Тут гаворка пра такую яе праяву, якая звязаная з парушэннем пачуцця бяспекі. Гульня па-майстэрску ператварае звычайную знаёмую прастору дома ў нешта злавеснае. Спачатку не задумваешся аб тым, што можа хавацца за паваротам ці за дзвярыма ваннай, бо асяроддзе выглядае максімальна звыклым, але менавіта гэта і палохае. PT паступова разбурае нашу зону камфорту, вводзячы элементы, якія ламаюць звыклы парадак рэчаў. Фазмафобія. Так называецца не толькі папулярная онлайн-гульня, але і боязь прывідаў. Аднавокая Ліза выглядае вельмі непрыемна, а яе ненатуральныя рухі выклікаюць заканамерны эфект злавеснай даліны. Сюды ж гемафобія, боязь крыві, немаўлят, фізічных анамалій і смерці. Усё гэта сплетаецца разам. PT паступова апускае гульца ў атмасферу вар'яцтва. Дзіўныя гукі, таямнічыя паведамленні па радыё. Усё гэта ўплывае на розум, выклікаючы нарастальнае пачуццё трывогі. Гульня прымушае нас адчуваць бездапаможнасць і роспач, нібы мы разам з галоўным героем затрымаліся ў бясконцым кашмары. Хідэа Кадзіма вядомы сваёй здольнасцю сціраць грань паміж рэальным і віртуальным. У PT гэта выяўляецца праз момант, калі, каб разгадаць апошнюю загадку, трэба літаральна пагаварыць з гульнёй праз гарнітуру кансолі. Калі капнуць глыбей, становіцца яшчэ страшней. Энтузіасты ўзламалі PT і выявілі, што прывід Лізы ўвесь час знаходзіцца за спіной гульца, прымацаваны да яго мадэлі. Ну і галоўнае, недаказанасць. З гэтай гульнёй да гэтага часу больш пытанняў, чым адказаў. Мы амаль нічога не ведаем ні пра тое, што адбываецца ў самой PT, ні пра тое, як яна звязаная з сусветам Silent Hill. Хто ведае, якія яшчэ таямніцы ў ёй пахаваныя. Усё ў суме робіць PT аднім з самых страшных хорараў у гісторыі. Толькі ў фінале, калі мы, перадолеўшы ўсе страхі, нарэшце бачым анонс Silent Hills, апраўдваецца ўвесь пройдзены шлях. І на самай справе паміж PT і франшызай ціхіх узгоркаў можна знайсці значна больш агульнага, чым рэклама так і не створанай гульні ці музыка Ямаокі. Напрыклад, канцэпцыя бясконцага персанальнага пекла для галоўнага героя. У PT яе выказвае праславутая часавая пятля. Мы зноў і зноў праходзім адным і тым жа маршрутам. Кожны раз бачым нешта новае, але большая частка атачэння застаецца ранейшай. Ніколі не ведаеш, колькі яшчэ віткоў гэтага кола цябе чакае. Можа адно, можа бясконцае мноства. Менавіта гэта цыкл пакут за грахі мінулага і ляжыць у аснове ідэі амаль любой часткі Silent Hill. Галоўную ліхадзейку клічуць Ліза, зусім як Лізу Гарланд, медсястру з самай першай часткі Silent Hill. Фармальна яны ніяк не звязаныя, але наўрад ці гэта выпадковае супадзенне. Нават сама назва неіснуючай студыі 7780 Studios намякае на плошчу японскай перфектуры Сідзуока, назва якой літаральна перакладаецца як ціхі ўзгорак, альбо Silent Hill. Увогуле з гэтай франшызай у тызера значна больш агульнага, чым у той жа Book of Memories. Пры гэтым PT надала серыі новы ўзровень імерсіўнасці, усё дзякуючы пераходу да выгляду ад першай асобы. Хутчэй за ўсё, гэта быў адзіны спосаб зрабіць цікавым і сапраўды страшным маленечкі зацыклены мір гульні. Ну і як тут не ўзгадаць кватэрку з Silent Hill 4. І гэта зусім не дзіўна, што PT спампавалі больш за 1 000 000 разоў. Паспяховая гульня спарадзіла мноства пераймальнікаў.
Гульню узнаўлялі ў творчай песочніцы Майнкрафт, на рухавіку для стварэння ролевых гульняў RPG Maker і яшчэ кучу фанацкіх вырабаў, некаторыя з якіх нават цалкам гулябельныя для свайго ўзроўню. Многія геймдызайнеры наткніліся 5. У тым ліку, дзякуючы ёй, апошнія 10 год сталі эпохай світання хорараў ад першай асобы. Дастаткова зірнуць на 7-ю частку Resident Evil, якая таксама упершыню серыі змяніла перспектыву з 3-й асобы на першую, а знаёмства карыстальнікаў з ёй пачалося з невялікай дэма-версіі з кухні дома Бейкераў. А следам за ёй выйшла Village, самая незвычайная частка Resident Evil з вампірамі і пераваратнямі. Месцамі яна выглядае так, нібы яе стварыў сам Кадзіма. Асабліва, калі ў доме Беневіента нас пачынае пераследаваць гіганцкі выродлівы зародак. Хайп і тэорыі вакол 5 прывялі да таго, што на гульні сталі паразітаваць не самыя сумленныя распрацоўшчыкі. І тут выдатны прыклад гэта гульня Abandoned ад Blue Box. Яны заяўлялі, што маюць прамое дачыненне да Silent Hill і да Кадзімы. Гэта мусіў быць амбіцыйны эксклюзіў да PlayStation 5, але пасля некалькіх скандалаў з падманам інвестароў і пераносаў праект быў канчаткова адменены, хаця па шутках і ўвогуле не распрацоўваўся. Вось і верце пасля такога ў якія-небудзь заявы студый, трэйлеры і іншыя маркетынгавыя хітрыкі. Ясна, а што ж у выніку звычайныя гульцы? Konami на гады адмовіліся ад працы з буйнымі праектамі. Хадзілі чуткі, што кампанія спрабавала дамовіцца з Кадзімай і вярнуцца да працы над серыяй ціхіх узгоркаў, але магчымасць для гэтага была ўжо ўпушчана. Саму ж 5 да гэтага часу актыўна стрымяць на Twitch. Фанаты шукаюць спосабы спампаваць 5 з PSN і запусціць на PlayStation 5. Кансолі з усталяванай 5 да гэтага часу прадаюць на інтэрнэт-аўкцыёнах за нейкія зусім шалёныя грошы. Кошты даходзяць нават да $1500. Яе разбіраюць па цаглінках і знаходзяць утоены контент і таемныя сэнсы. Ёсць нават тэорыя, што Кадзіма загадзя ведаў аб тым, чым для яго стане 5. Апошнім праектам для Konami, але гэта ўсё толькі тэорыі. Пакінем іх канспіролагам і не будзем напускаць туман. Яго ў гісторыі Silent Hill і ў прыватнасці 5 і без таго дастаткова. А напрацоўкі з гэтага праекту відавочна будуць выкарыстаныя ў вышэйузгаданай OD. Тыя ж гукі, гнятлівая атмасфера дома і эфект завеснай даліны прысутнічаюць нават у тых нямногіх матэрыялах, якія існуюць у адкрытым доступе сёння. А ці лічыць 5 апошнім сапраўдным Silent Hill рашаць толькі вам. Але гэта сапраўды адзін з самых незвычайных і палохаючых хорараў дзесяцігоддзя. Сапраўдны феномен пад маскай гулябельнага цізера. На мой погляд, нават улічваючы наступны рэмейк другой часткі і самастойны Silent Hill F, гэтая гульня вельмі добра ўпісваецца ў гэтую легендарную франшызу. Што ж, а на гэтым у мяне ўсё. Не забывайце пакідаць свае лайкі пад відэа, варушыць званочак і падпісвацца на Telegram. Спасылачкі для падтрымкі аўтара кавай, як заўсёды на месцы. Абавязкова ткніце ў кнопку подпісацца, калі яшчэ гэтага не зрабілі, каб дакладна не прапусціць новыя ролікі. Да сустрэчы неўзабаве!